Дорогие браты и сестры и все люди доброй воли, у первом послании святого апостола Павла до Коринтянам мы читаем такие слова. «Дык очистите старую закваску, каб быть вам новым тестом, бо вы пресные. Пасха нашая, Христос, ахвяраваны за нас». Сёння у ближайшие дни мы святкуем Великдень. Праз муку и смерть на крыжы Езус збавіў чалавецтва, выправіўшы таким чынам бясконцую несправядлівасць граху. Ва ўваскрасенні Езуса Христа праявілася яго перамога над грахом і яго наступствамі. Гэтая падвойная перамога Христа над смерцю і грахом вечная. Вялікдзень умацоўвае нашу веру. Дзякуючы гэтаму святу мы маем упэўненасць, што перамога Христа застаецца перамогай не толькі учора, але таксама сёння і на ўсе вякі. Святкаванне Пасхі памнажае нашу надзею. У гэты цяжкі час, які выпала нам перажываць, мы ведаем, што Езус пераможца прысутнічае ў ім. Уваскросны і праслаўлены ён надае сэнс нашаму чалавечаму існаванню. Мэта жыцця чалавека – гэта шчасце з Богам у вечнасці пасля смерці. І Езус Христос адзіны, хто можа прывесці нас туды. Урэшце, Вялікдзень павялічвае нашу міласэрнасць, а значыць боскую любоў, якая перадаецца ў нашыя сэрцы праз ласку Христу і захоўваецца праз сапраўднае хрысціянскае жыццё. Любоў і міласэрнасць Езуса бязмежныя. Ён схіляецца да кожнага чалавека індывідуальна. Дазволім жа міласэрнасцю воскрослага Пана дакрануцца да нас, каб з даверам ісці ўслед за ім. Наследуючы Езуса, будзем праяўляць міласэрнасць праз служэнне бліжняму. Будзем уважлівымі да няшчасных, якія церпяць фізычна або перажываюць душэўныя пакуты. Вялікдзень нясе таксама Божую радасць. Смутак і пакуты тут на зямлі непараўнальныя са шчасцем, якое Бог падрыхтаваў тым, хто яго любіць, тым, хто з добрым і шчырым сэрцам прымае яго Сына, Езуса Христа, увасобленую міласэрнасць. Ад усяго сэрца жадаю вам радасці Пасхі, радасці ў надзеі і міласэрнасці воскрослага Езуса Христа. Христос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Аллилуйя!